YouTube выдаліў каналы Белта, СТБ і АНТ. Дакладна прычыны блакавання невядомыя. Але ж беларускія ўлады кажуць санкцыі, гэта ўсё санкцыі. Ну, МЗС Беларусі назваў гэта грубейшым парушэннем правоў чалавека. На БТ гэта назвалі рэпрэсіямі супраць свабоды слова. Ці сапраўды, Павел, ці сапраўды гэта пераслед дзяржаўных СМІ, такая жудасная несправядлівасць? Ну, ясно, что ніякай несправедливости тут нема. Кто парушае правілы, той выдаляецца з Ютуба. Ну і калі наша прапаганда дазваляе сабе все, што яна сабе дазваляе, вот эти все озарёнкі, хотя справа-то нават не ў азарёнкі, атрымалася этот секретны агент Протасевич спрацаваў, сваю місію выканаў нарэшце, да? Вось, то, ну, ясно, что это парушэнне правілаў кожны дзень. Я нават не кажу про хлусню, да? Это нават праблема тут была нават не ў хлусні. А што яны парушылі? Ці можаце вы удакладніць, што менавіта яны парушылі? За што іх заблакавалі? Шмат модных словаў, да? Доксінг, аутинг, да, за імі хаваецца распаўсюд персанальных даных чалавека, раскрыццё нечага, што гэтаму чалавеку, што ахоўваецца, што ўяўляе небяспеку ў дачыненні да гэтага чалавека, да? Ну і у дадзены канкрэтны момант быў наезд на кіраўніка беларускага расследавальніцкага цэнтра Станіслава Івашкевіча. Відаць, вельмі такой дасціпнай, астраумнай ідэяй падавалася наняць некага чалавека, які б падышоў да кватэры Станіслава Івашкевіча ў Варшаве, паказаў яго дзверы, да, і сказаць, што ну вот, Стась, чакай гасцей, да. Ну и, конечно, это просто натуральная погроза журналисту, расследовнику, погроза его бяспецы, яго сям'і, не ведаю, з кім там жыве Івашкевіч, ну, яго асабістаму жыццю, да, и, ну, YouTube таки не могу молчать, как бы, да, все, выдаляю. И выдалю. Угу. Ну, глядзіце, то бок вы кажаце, што ніякай несправядлівасці там няма. Ну, а як усе прапагандысты, усе, нібыта згаварыўшыся, яны кажуць пра адсутнасць доступу людзей зараз, пасля выдалення гэтых каналаў з Ютубу, адсутнасць доступу людей да інфармацыі. Ці гэта не парушэнне правоў чалавека, як МЗС кажа? Ну, насамрэч, я хацеў бы паглядзець, дзе? Мне, конечно. Да, мне падабаецца, як яны вот кажуць, што калі іх заблакавалі, это парушэнне доступа людзей да свабоды інфармацыі. Калі яны в 20-м і пасля заблакавалі все незалежныя медыі, да, пачалі крымінальныя справы, пасадзілі журналістаў, это нормально. Это все хорошо. Это, ну, там типа были некие порушения, да, экстремисты, террористы, вот все это в одну кучу, да. Як только заблокировали их каналы, это порушение свободы слова. Это, яны кажут, пишут, Захад боится. Яны пишут, Азарёнак и Тур перамаглі в информацыйным супрацьстаянні, и тому апошняе, что яны могли зрабіць, это вот рубануть, заблокировать, отрезать, да, Азаронка с Туром. Вось. Ну, а то, что они 5 годов тому отрезали всех нас, это, я так разумею, означает, что мы перемогли 5 годов тому, и яны, вот, апошняе, что им заставалось, да, это просто заблокировать и повыгонять усіх з краіны. Ну, трэба по ихней логике, як бы, да, логику ихнюю на их, на самих уживать. У меня есть тэхнічнае пытанне наконт усіх гэтых каналаў. Па-першае, заблакавалі, выдалілі СТБ, а пасля АНТ і Белта. І Фёдор Паўлючэнка выказаў згадку, што гэтыя ўсе YouTube-каналы просто былі прывязаны да аднаго аккаунту Google. Ці гэта магчыма, што гэта такая памылка тупарылая, прабачце? Ну, гэта цалкам магчыма, таму што, ну, умоўна, адзін СММщик, ему кажуць, рэгіструй каналы. Он региструе, да? Але тут цікава, што вы ўжо згадалі, што і наступны канал заблакаваны. І гэта, калі гэта праўда, да, і калі все яны былі прывязаны да яго мэйла, то яны яшчэ і наступны канал, атрымліваецца, стварылі з таго самого мэйла. Типа, я не ведаю, типа, праверыць, а это так працуе, да? Вот его таксама заблакуюць.
надо же, заблоковали. Вот. И, ну, значит, скажешь, с этого мейла больше каналы не створаем ютубовские. Все. Стварай новый и давай зноўку усе каналы на адным мейле Ну, зробім. бачите, да, вы маете рацию, потому что не заблоковали ж каналы белтелерадиокомпании, да? Белтелерадиокомпании под санкциями, але там, что там, першие информационные, да, некие, я думаю, еще у них есть, там всякие Беларусь-1, 2, 3, Так там 4, 8. конечно. Ну, да, и все это працуе. То бок ситуация тут не такая однозначная, нават, вот, як яны кажуць, яны блокуют все белорусское, наезд на свободу слова. Да вот у вас застался канал там даволі здоровый, калі ласка, карыстайцеся. І я думаю, что гэта один з асноўных доводаў, якія все ж таки пераважыць, калі мы разважаем про то, ці заблокуюць YouTube у Беларусі увогуле, да? Ну, то бок им, конечно, бедным пропагандистам без 3 каналов, без НТ, без СТБ, да, без Белты, ну, им ущемились яны, конечно, да, им некомфортно, але у іх засталіся іншыя. І калі яны будуць узважваць, да, заблокаваць і сысці ўвогуле, ці все ж таки, ну, пакінуць і працаваць там, працягваць там працаваць, то я думаю, што пераважыць вось другі варыянт, працягваць працаваць там, і на гэта ёсць шмат, рэальна шмат, ну, як бы, шмат пераваг, шмат плюсаў менавіта гэтага варыянта. У іх все бюджэты прывязаны да праглядаў на Ютубе. Калі праглядаў няма і бюджэту. Як бы, калі у цябе ёсць хаця б першы інфармацыйны з праглядамі, ты можаш нешта там справаздачыцца наверх і атрымліваць кожны месяц сваю денежку, да? Вось, калі ты кажаш, нет, мы сыходзім, все, гэтага ўсяго няма, на ВК-видео и на что там их, видеобел, что-то там, да? Там увогуле, на сервисе видеобел увогуле не лічацца прагляды, да? То бок такі хітры крок, калі у тебе праглядаў няма, просто зрабі выгляд, што і не прадугледжаны, як бы, іх лічыць. Ну, просто это вот, глядзіце, калі ласка. Як у Інстаграм, ведаеце, так скрываюць лайки, скрываюць падабайкі, каб не паказаць, як не шмат падабаек. Колькі яго паглядзела, это не важно, як бы, да, вот. Ну, то бок, ніякай там прагляду няма, аўдыторыі няма, і таму я думаю, што яны не рызыкнуць все ж таки. То бок, застанемся мы з Ютубом, все будзе нормально, і будзем далей працаваць. Ну, а YouTube і надалі будзе блокаваць, як вы лічыце? Вожжа можа стрельнуць, як бы, да, в непатрэбным месцы, і, конечно, хто-небудзь можа прайсці і сказаць, нет, все ж таки блокуем. Навошта мы распрацоўвалі тыя ж самыя відэабелы, рутюбы, ВК-відэа там і так далее. Все, давайте все ідзем туды, мессенджер Макс, да, вось, і YouTube мы, раз яны такія, раз мы там не кіруем, раз мы не можем прымусіць YouTube по наших правилах працаваць і трансляваць все это трызненне, да, якое прапаганда транслюе, то як бы конец, блокуем і выкідаем. Не выключаю такі поворот. Ён нерацыянальны, да, але ён, ну, магчымы. Тут яшчэ вельмі важная рэч, што зараз ідзе эта размова, я не ведаю, як хаціце назовіце, гутарка, дыялог са Злучанымі Штатамі Амерыкі, з Трампам. Памятаеце, як Трамп адрэагаваў там на, ну, калі там у Европе з Гуглом нешта. Я ўжо там дакладна не памятаю. Карацей, для яго это такія важныя рэчы. Важная рэч ўся эта історыя. І зараз, калі Лукашенко возьме і заблакуе YouTube на сваёй тэрыторыі, ну, як пасля гэтага ў вочы Трампа глядзець? Гэта ж вельмі такая... Ну, ён же запытае так ці інакш, не? Ну, што там у цябе? Ну, як? Ну, ты з глузду з'еў ці што? І то бок таксама мы нават апытанчку такую правялі. Так и написано. Трамп защищает Google даже от Евросоюза. Стоит ли Лукашенко блокировать YouTube, продукт Google? И большасць, 42% наших глядачоў проголосовала за такі вариант. Не, ссориться с Трампом не время. Ну, погодитесь, что все-таки не той час. Я пагаджуся, што не той час, і я пагаджуся, што адзін з галоўных інтарэсаў Трампа за мяжой тое, што ён прадае выбаршчык унутры Злучаных Штатаў, это тое, што інтарэсы Злучаных Штатаў па ўсёй зямлі
в любой краіне яны абаронены, да? Вот я, Трамп, пакуль прэзідэнт, ніхто амерыканца не кране пальцам, амерыканскі бізнес будзе квітнець, і я гэта вам гарантую. Конечно, калі амерыканскі бізнес прыціскаецца ці забараняецца дзе-небудзь, то адбываюцца непрыемныя дыялогі. І я баюсь, калі шчыра, што Лукашенко вынесе гэтае пытанне ўжо як карту казарную са свайго боку. Ну, типа, як бы, а вось што вы нам дадзіце, каб мы не заблакавалі YouTube пасля вось гэтай варварскай атакі на свободу слова ў Беларусі? Дорогие американцы, дорогой Джон Коул, мы уже готовы рубильник отключить, да? Беларускія ўлады не разумеюць, што гэта не дзяржаўная кампанія, так што у Злучаных Штатах не ўсе кампаніі слухаюцца дзяржаву. Нават Google і YouTube — это розныя рэчы, калі шчыра, да? Але Джон Коул там мусіць амерыканскі бізнес і інтарэсы амерыканцаў па ўсім свеце абараняць. Так што я думаю, што это можа сапраўды быць нейкім прадметам перамоваў, на жаль, да? То бок, калі яны сапраўды выкруцяць гэта, і калі ў Коула не будзе дастатковай інфармацыі, што выдалілі за парушэнне, не трэба парушаць, і вас ніхто не заблакуе. Як бы, да, а цяпер ужо позна, прабачце. Вось, то я баюсь, што, канешне, это можа Лукашенко спрацаваць. Але, як я разумею, Коула добра рыхтуюць да паездак в Мінск, і я думаю, што ён будзе гатовы адбіць гэтую атаку. Слушайте, яшчэ вельмі такое цікавае пытанне. Давайте вспомнім, як у 2001 годзе то было, калі Лукашенко пасадзіў самалёт з Пратасевічам, пайшлі санкцыі моцныя ў бок Беларусі, так, з боку Еўразвязу. А 2026 год менавіта ў праграме Пратасевіча выходзіць усе это, так, ён расказвае пра ўсе тыя рэчы, якія маглі стаць такім галоўным трыгерам, каб YouTube заблакаваў тыя каналы, выдаліў. Ромка працуе? Наш чалавек працуе у сістэме. Вось давайте крыху хлеба адбярэм у Паўлючэнка і у праекта Саша, што ты несеш. Ну, ведаеш, Пратасевіч перад тым, як паехаць за мяжу і уладкавацца ў нехта, ён працаваў на Еўрарадыё, там, дзе я быў галоўным рэдактарам. Да? Я яго, уласна, прымаў на працу. І я памятаю, што калі мы гэта зрабілі, ён быў фотограф, як бы, не ведаю, як у вас, а все ж таки у нас ёсць разуменне того, што фотограф — это чалавек, які не мусіць працаваць з тэкстамі. Ну, это не его. Як бы, да? Калі вот нехта добра фотаграфуе, няхай ён і фотаграфуе. Это вельмі каштоўна. Мы атрымліваем якасныя ілюстрацыі, але, ну, давайте, як бы, не больш. І Рома быў класічнай ілюстрацыяй. То бок, калі трэба, нешта адбываецца, ён хапае фотоапарат, бяжыць туды, фотаграфуе. Калі ему кажаш, а можаш, калі ласка, пару радкоў, ну, накідаць, што там было, як бы, што дапісаць да этой фотаграфіі, як бы, да? Ну, не вельмі. Вось. І тое, што ён цяпер працуе, ну, то бок, тое, што яго вот вынеслі туда, вот, на самый верх, в голубые экраны, да, во все ютубы краіны, да, на СТВ, это, мне здаецца, конечно, ну, просто фатальная помылка, і я не ведаю, хто там HR у СТВ, хто там прымае рашэнні, да, але, ну, просто яны не разумелі, з кім яны звязаліся. Вось. І агент, не агент, ну, не хочется спекуляваць. Вось, разумееце, вот мы зараз разважаем, агент ён ці не агент, і такія, ну, конечно, Рома агент. А хто-небудзь у Беларусі, у кого реально погоны на плечах, поглядеть гэта, да, такой, а может и правда? То бок мы-то с вами жартуем. А он такой, а там люди без пачуцця гумору. Такие, так, самолет, YouTube-каналы, там что яшчэ было по дорозе? Подрывная дзейнасць. Вось, не хочу Роме зла. Не глядзячы на все абставіны, вось, не хочу, каб его ізноў закрылі, там, ну, катавалі, там, і гэтак далей. Але, канешне, ну, няхай працягвае, карацей. Няхай працягвае працаваць. Вось. Ён робіць тое, што ён умее лепш за ўсё, як бы,
з яго біяграфіі, якую мы ведаем, гэта спраўляцца з аднымі задачамі і абсалютна правальваць іншыя. У выніку, ну, што атрымліваецца, мы з вами, власна, бачылі. Бачым, так. Так, Павел, ну, з Ютубом падаецца ўсё. Давайте ўжо так на салодка, як то кажуць, паглядзім фотачкі. І я ў вас запытаю, ведаеце вы, што наш калега паляцеў у Іран? Гэта першы яго... Што ты за слово, калега? Калега, першы візит за мяжу. прапагандысты. Вы не ведалі гэтага? Григорий Азарёнак паляцеў у Іран. Гэта не штучны інтэлект, гэта Азарёнак, так, у Іране. Так. І менавіта ён прыляцеў у Іран менавіта перад тым, як Трамп адступіў. То бок Трамп там пагражаў, але потым знішчыць цывілізацыю. Усяму свету стала вядома, што Грышка там зараз, і ўсё. І як Гігін потым напісаў у сваім... Гэта Азаронак. Гэта ўсё Азаронак, як даведаўся, што Григорий Юрьевич, падаецца, ці як прыехаў, вось і Трамп адступіў. Слухайце, ну... Гэта ж відавочна геапалітычная памылка. Кадыров учора, цэлы Кадыров, напісаў, што ён бы впісаўся за Іран. Чеченцы поехали б, и там бы всех бы, конечно, поклали на асфальт. Але Іран бомбить братоў Кадырова у рэгіёне. Братнія рэжымы в Эміратах, в Катаре, в Кувейце, арабскія краіны. І таму Кадыров не можа вот так вот взять и подтрымаць. Як бы, то бок, мы с Ираном, але не от всего сердца, як бы, да? Вот. А Азаронак, як мы бачим, ну, прям от всего. Вот, шчыра, да? Ну, трэба ж нейкую гнуткасць, то бок, нават калі Кадыров вот так, да? А мы нашего отправляем, и он там прям демонструе 100% падтрымку, солидарность и так далее. Як бы это не аукнулось? Может, не только Протасевич, может, там все двойные агенты, просто некоторые настолько увлеклись. А як гэта магчыма, калі Лукашенко братаецца з Трампам, вось у іх там сяброўства па перапісцы, а тут ён же не толькі з шэйхамі, якіх зараз бомбіць Іран. Ён не толькі Грышка фотаздымкі зрабіў, ён яшчэ і падпісаў, што вось там супраць піндосаў, прабачце. А калі у твайго прэзідэнта, у твайго лідара, у твайго бога тут, ну, вось нейкае сяброўства, партнёрства са Злучанымі Штатамі. Давайте карацей, хто дазволіў? Хто дазволіў казаць піндосы? Увогуле, хто дазволіў? Бачите, якая свобода слова в Беларуси. Вот она. Назвать американцев пиндосами. Вот это свобода слова в разумении Азаронкова, Турова и Протасевичева. Ну, окей. Что сказать? Вот такую свободу слова YouTube, конечно, порушая, блокуя и выдаляя. Ну, вот з американской платформы. Да, несправедливый свет. Вот у нас вот такие вот. Ну, что поробишь? Ну, добра, Павел, дякую вам вялікі за ваш час, за тое, што ўсё ж такі вы далучыліся до нас. У нас, можа, яшчэ шмат часу ёсць. Можа, мы яшчэ паговорым пра што-небудзь. А, не, бачыце. Вось, чакае. Ніхто нічого не чакае. Тэніс чакае. У нас планёрка тут зараз будзе. Не, будзе планёрка. Мы тут у нас шмат чаго за эфірам трэба абмеркаваць. 2 гадзіны ўжо ў этэры, майце совесть. Больш трэба. Больш гледачы могуць вытрымаць. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй, што далучыліся. Да сустрэчы ў этэры.